Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі у нашым сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Беларускае грамадства падзяляецца ўсё больш заўважна. Адны ўпарта выходзяць на мірныя акцыі пратэста, другія вітаюць аўтазакі і так званых сілавікоў, якія едуць гэтыя акцыі разганяць. Прычым вітаюць, ведаючы, што разганяць пратэстоўцаў будуць жорстка. Будуць збіцці, будуць суткі, будуць арышты і будзе ковід, з якім выходзяць практычна усе, хто адбываў пакарання ў ізалятарах і турмах. Наколькі небяспечны той падзел, у якім зараз апынулася наша грамадства, і ці прымусяць беларусаў узмоцненыя рэпрэсіі адмовіцца ад палюбіць уладу, нават скажем так. Мы сёння і абмяркуем мой госць, просто скажем, Стась Карпаў. Бо ён любіць у адказ на маё пытанне, як цябе больш назваць, выдаць што-небудзь этакае, што не вельмі пасуе да сур'ёзнага эфіра. Тым не менш, прывітанне, Стась. Прывітанне, антыкаранавірусны Зміцер Лукашук. Вот, дзякуй вам на добрым слове. Стась, давай вось з самага пачатку пра гэты вось падзел грамадства, на які я звярнуў увагу. Наколькі, на твой погляд, гэты падзел сапраўды нейкі відавочны і наколькі ён глыбокі? Падзел відавочны, падзел глыбокі. Падзел, я думаю, што наступнае твоё пытанне павінна быць, ці гэты падзел небяспечны. Вось. А я табе на гэта павінен быў бы адказаць, што мы самі ўжо жылі ў эпоху папярэдняга падзелу з 91-го года, да і до 91-го года таксама. З 91-го года мы таксама былі падзеленыя, мы былі меншасцю. Ну, мне ў 91-м годзе, допустим, было там 8. Ну, і нічога, я пасля падрос і стаў таксама меншасцю, включыўся. Ось. Мы былі меншасцю. Нас ненавідзелі актыўна. У канцы 90-х, пачатку 2000-х нашы мітынгі гэта былі абавязковыя, абсалютна бяспечныя для нашых антаганістаў стаянні і праклёны уздоўж там дэманстрацыяў з там 500 чалавек, там, допустим, на якія-небудзь дзеды, ну окей, там 10-е гады. Вось. І ну, мы выжылі, нічога страшнага з намі не адбылося. Ну, было непрыемна, канешне, было сумна, але мы гэта перажылі, і таму я, допустим, не надта хвалююся за тых людзей, у якіх гэта ўсё наперадзе, калі стануць меншасцю ўжо яны. І просто цікава так прыкінуць, канешне, якая колькасць людзей ухітрылася апынуцца большасцю 2 разы. Вось, то бок статыстычна тыя людзі, которые стаялі і пракліналі умоўных нас, у нейкай прапорцыі павінны тэарэтычна цяпер стаяць і праклінаць, будуць прынамсі стаяць і праклінаць умоўных сябе, толькі ўзору там 20-х гадоў. Я маю на увазе, што, ну, я думаю, што хапіла ж перакаваных, расчараваных там і гэтак далей. Ну, так што я не надта хвалююся за будучыню і перспектывы новай меншасці, якая ў нас намалявалася. І нават я бы, калі быў бы вернікам, актыўна бы маліўся за хутчэйшае афармленне гэтага расколу на новых умовах, за якія мы змагаемся апошнія там месяцы. Але вот глядзі, ты прыгадваеш тыя гады, калі вот тыя людзі, якія былі там супраць улады, там за бел-чырвона-белую Беларусь, яны былі меншасцю, і да іх вот ставіліся, ну, скажем так, былі затрыманні, былі нейкія там разгоны мітынгаў, але не было той жорсткасці, якую мы бачым зараз. Не было столькі збітых,
не было нават столькі згвалтаваных, ну не было таких рэпрэсій. Вот ўсё ж таки жорсткасць цяперашняя, яна неяк ну ўсё ж таки вот гэтае грамадства падзеленае больш антагоністычныя яны адзін да аднаго. Ну, раней яны лічылі нас проста нейкай незаўважнай маргінальнай часткай грамадства. Я думаю, у іх не было неабходнасці нас, умоўных нас біць, таму што можна было крыху пабіць, а пасля там гадамі выстаўляць нейкімі дурнямі і фрікамі, арыентуючыся на сваю аўдыторыю, якая ну, ім уяўлялася прынамсі большасцю, да? Пасля сітуацыя памянялася, і яны такім чынам вырашылі, верагодна, вось той самы славуты цюбік пасты ці чалаўскае цеста з рондаля, вось хто там якія метафоры там здольны згенераваць. Вось яны вырашылі напужаць, запихнуть все обратно под крышечку. Меня просто уже от этой метафоры тошнить, але я вымушаны яе паўтараць, потому что она доходлівая. Ну вось. І мне асабіста падавалася числа 11, што ўсё спрацавала ў іх. Таму што на той момант як бы сітуацыя выглядала так, што мы не маглі зрабіць пераклічку, мы на ўзроўні адчуванняў ведалі, што як бы нас большасць падтрымлівае, да, пратэст. Але падавалася, што мы падтрымліваем гэты пратэст па розных матывацыях. Ну, камусьці проста падабаўся рэспектабельны бабарыка. Камусьці проста надакучыў чыста эстэтычна там Лукашенка. Вось. Камусьці там спадабаліся там новыя, скажем, ну да, новыя асобы, якія з'явіліся ў нас у палітыцы. І мы не разумелі, наколькі мы рэзанансныя адзін з адным. Ну і вось падавалася, што пасля таго, як 9-го, ну асабіста там, дзе мы хадзілі, мы 9-го мы былі, не дайшлі, груба кажучы, да стэлы, таму што мы ішлі з боку і Куба Коласа. І калі мы праходзілі мімо былога офіса беларускай калійнай кампаніі, вось дайшлі да моста практычна, і ў гэты момант пачуліся выбухі і убачылі людзей, якія адтуль бегуць. Ну, натуральна, ўжо туды не пайшлі. Ну, карацей, в любым выпадку, і 10 числа была такая сітуацыя вельмі сумная, калі мы там людзей днём з вагнём шукалі там вечарам в раёне Танкавай. Побегали там ад Кальварійскі, там пастралялі тады вось гумавымі кулямі, мы кудысь там звалілі, пайшлі ў бок Немігі, з Немігі ідуць людзі, кажуць, што там няма чаго рабіць, і мы кудысь там яшчэ пайшлі ў выніку, так пабадзяўшыся. Падавалася, што ну, ўсё на гэтым заканчваецца, таму што па вялікім рахунку нешта прыблізна такое у лёгкіх формах мы ўжо бачылі. Мы бачылі гэта ў 2010 годзе, калі выйшла шмат людзей, якіх мы называлі дзесяткамі тысяч. Цяпер, параўноўваючы гэта з 10 годам, мы можам сказаць, што невядома, ці былі там дзесяткі тысяч, але, скажем, калі мы ішлі не так даўно, праходзілі міма Кастрычніцкай плошчы, міма Палаца Рэспублікі, а яна была агароджана ўжо. Вось калі збіраліся усе каля Дому ўраду, гэта каторы з мітынгаў быў. І вось мы праходзілі калоны, ўжо перакрыўшы праспекта цырка міма Дома ўрада, міма этой плошчы, да, каля Палаца афіцэраў. Я так на яе паглядзеў, там стаяць гэтыя салдацікі, я подумал, господи, якая малюсенькая плошча. Чого яны ахоўваюць? Нікому туды не трэба, там і блізка ніхто не памесціцца. Нам трэба штосьці такое больш сур'ёзнае, да? Вось. А тады сабраная напалову гэтая плошча нам падавалася нейкімі неверагоднымі там тысячамі людзей, просто усяляла нейкую веру, там, надзею ў будучыню. Ну, так вось. І з таго часу вельмі шмат памянялася. І ну, што табе сказаць? Мы зараз абсалютна жывём новой в іншай сітуацыі, і будучи упэўненымі 10 числа, што у нас все накрылася медным тазиком, мы с здзіўленнем зразумелі, што тыя сотні тысяч людзей, з якімі мы не былі синхронізаванымі да выбараў, апынуліся вельмі синхронізаванымі з намі.
мы з імі, мы ўсе разам, таму што высветлілася, што мы выступалі не толькі за новыя твары, за эстэтыку бабарыкі, за стомленасць ад Лукашэнкі, гэта нешта значна большае, гэта тое, што мы, на што мы спадзяваліся, калі казалі пра свой народ, выпісваючы яму некаторыя авансы, пра то, што гэта еўрапейская нацыя, напэўна, таму што хрен яго ведае, але мы спадзяваліся, што яна еўрапейская, што яна, што беларусы гэта вельмі працавітыя людзі, якія вельмі законапаслухмяныя, якія гатовыя стаць еўрапейцамі. Высветлілася, што яна так і ёсць, што гэта ўсё праўда, і гэта, канешне, неверагоднае адчуванне, конечно. Да. Не, я ўсё ж таки да чаго? Раней вот пра гэтыя там, хай сабе там сотні ці тысячы, якіх вот разагналі, там, да прыкладу, у 2010 годзе, якіх там, можа быць, і нават троху пабілі, жывучы побач з тымі, хто іх разганяе, хто іх пабіў, ні адным, ні другім асабліва дыскамфортна не было. Там глянуць, там, вот, шо, вот ты мяне ганяў, типа, што, получыў там ад мяне там у 10 годзе. Зараз іншая сітуацыя. Вось гэтыя толькі 30 тысяч, якія прайшлі праз затрыманні, ізалятары і гэтак далей, гэтая жорсткасць да десяткаў яшчэ тысяч, калі не сотен, якіх вот паганялі, пабілі і гэтак далей. І зараз тыя людзі, якія вот чытаюць пра ўсе гэтыя зверствы, і вот зараз зусім жа ж па-іншаму от суседзі такія адзін на аднаго глядзяць. Не дарма вот яны вот так, не баючыся нікога, хаваюцца пад балаклавамі. Што табе сказаць? Калі ёсць типа рыцарскія нейкія ўзаемадачыненні паміж двумя удзельнікамі нейкай там рыцарскай бойкі. Калі мы там абодва напялі на сябе там забрала, знялі дзіду і папёрлі там подбегам. Гэтая сітуацыя, в прынцыпе, была характэрная для народаў ажно да пачатку Першай сусветнай вайны, да? Калі, там пастралялі, паваявалі, разышліся, і жывем больш-менш нармальна. Але ўжо пасля Першай сусветнай вайны вось узровень гвалту пасяліў вось гэтыя ненавісці, таму што там было не да рыцарства, таму што там былі, я так разумею, хлор там і гэтак далей. Да? По-моему, тады гэта ўжо было. Да? Карацей кажучы, нейкія масавыя абсалютна непрыгожыя, не рыцарскія забойствы, з якіх не складваецца раманчык. Дык вось, то, што мы адчуваем зараз, то, што мы бачым зараз, адрознае ад усіх папярэдніх сітуацыяў, таму што вось гэтыя добрыя людзі, пра якіх я ў папярэднім сваім спічы казаў, да, еўрапейскія, не маючы магчымасць змагацца на роўных, адзець забрала і ўступіць у нейкі рыцарскі паядынак, будучы людзьмі, якія натуральна баяцца за сваё жыццё, баяцца за сваё здароўе, пры гэтым абсалютна не могуць адначасова са сваім страхам мірыцца і скажем так, прызнаць сябе чалавекам зганеным. І вось гэта такая дыхатамічная сітуацыя, у якой з аднаго боку ты баішся быць забітым, з іншага боку ты баішся прызнацца сабе ў тым, што ты баішся, прызнацца сабе ў тым, што цяпер ты гатовы перажываць прыніжэнне і не супраціўляцца. Дык вось і прымушэнне жыць у гэтай сітуацыі дзень за днём, год за годам, што характэрна ўжо не для нейкага лакальнага канфлікта, а для вайны сапраўднай, да? І вось жыць вось у гэтым адчуванні змагання з уласнай прыніжанасцю, змагання з гвалтам і змагання з прыніжэннем харошаму чалавеку вельмі цяжка, і адзінае выйсце, якое яго ёсць, акрамя таго, як выходзіць і падстаўляцца пад кулі, гэта расціць унутры сябе і са здзіўленнем заўважаць, што вось унутры добрага чалавека нараджаецца неўласцівая для яго такая з'ява, якая называецца ненавісць, якая ўсіх добрых людзей, скажем так, добрыя людзі лепей за ўсіх астатніх умеюць ненавідзець, калі пачынаюць гэта рабіць, таму што у іх няма іншага выйсця, акрамя як захоўваць і ўзрошчваць сваю ненавісць. І пасля менавіта добрыя людзі магчыма у нейкім там разрезе перастаючы быць добрымі, але пачынаюць вельмі страшэнна помсціць.
І вось гэты лозунг пра не забудзем, не прасцім, ён жа на самой справе толькі выглядае зараз як нейкая крычалка, а на самой справе ён увасобіцца ў вельмі канкрэтныя дзеянні. У гэтым сэнсе вельмі не мае сэнсу на самой справе абмяркоўваць, ці правільна рабілі дзяўчынкі, што дарылі ментам ружачкі, ці правільна рабіў нехта там, хто іх абдымаў, там нейкія дзяўчынкі і мужчынкі, значыць, абдымалі, многія проста іх дакаралі за тое, што яны па сутнасці забойцаў магчымых вось зараз там прымаюць свае абдымкі, вось, і задорваюць кветачкамі. Праблема ў тым, што грамадства наша, паколькі яно не адзін чалавек з нейкімі канкрэтнымі ўласцівасцямі, яно разнароднае, то калі прыйдзе час, вось адныя людзі, можа быць, будуць заклікаць астатніх праявіць гуманнасць, але гэта абсалютна не гарантуе таго, што гуманнасць будзе праяўлена ў тым аб'ёме, у якім гэта задаволіць новых рэпрэсуемых, скажем так. Адны людзі, которые дарылі кветачкі, магчыма, яны сапраўды будуць прыносіць ім перадачы і спадзявацца на тое, што іх перавыхаваюць. І, можа быць, яны нават будуць мець рацыю. Але вельмі верагодна, нейкая іншая частка грамадства, якая будзе складацца з дзесяткаў і сотень тысяч людзей, не праявіць такой міласэрнасці. Верагодна, гэтай масы ненавіснікаў злачынцам хопіць для таго, каб у поўным аб'ёме адчуць як бы всю ступень сваіх памылак колішніх. Вот я зараз слухаю цябе, у мяне такое ўражанне, што я слухаю, калі не самого Хрыста, то апосталаў ягоныя, якія кажуць пра тое, што ўсё ж таки варта задумацца пра тое, падставіць другую шчаку. Я так кажу. Ты папярэджваеш нас пра магчымую жорсткую помсту. Я не сказаў, што гэта ненармальна. Я, наадварот, лічу, што гэта вельмі добрае практыкаванне для ўсіх будучых садыстаў. У нейкім сэнсе значна, я не ведаю, значна выгадней уступаць у канфлікт з іншымі садыстамі, чым з харошенькімі людзьмі. Таму што харошенькія людзі, не маючы магчымасці выпусціць свой пар сію секунду, там, я не ведаю, паперакідвацца з ментамі там камянямі, а пасля там сесці за стол перамоваў і да чагосьці там дамовіцца, разысціся па дамах, і все застаюцца пры сваіх. Адны скажуць, што яны выконвалі загад, другія скажуць, што яны не пагадзіліся з нейкімі там фальсіфікацыямі. Вось. А калі ты прыгнятаеш харошенькіх людзей, якія сабе просто іх карціна сябе не дапускае ім магчымасці кідаць у кагосьці коктейль Молотова. Як там было у Высоцкага, біць чалавека па лицу я з дзетства не магу, да? Вось. То ў гэтай сітуацыі ты заганяеш чалавека месяц за месяцам у тым, каб ён унутрана дэфармаваўся, капіў ненавісць, чакаў свайго моманту, больш зручнага, калі, магчыма, яму не прыйдзецца рызыкаваць жыццём ці здароўем там блізкіх людзей, але гэта не значыць, што гэтая ненавісць куды-небудзь падзенецца. Будучы шчыльна так закупоренай, яна наадварот, яна яшчэ мацней загніе, і пасля гэты чалавек, натуральна, каб не звар'яцець самому, ён сваім крыўдзіцелям будзе помсціць. Калі ў 91-м годзе камуністы адскочылі, ім іх садысцкія выхадкі там і садысцкая гісторыя была даравана ў некаторых краінах Савецкага Саюза, вось, то ў гэты раз людзі навучаныя, якія у адрозненне ад савецкага перыяда за сваю свабоду змагаліся і цярпелі, а не правялі рэферэндум і вырашылі, што все, цяпер мы больш не Савецкі Саюз. Да? Вось цяпер яны месяц за месяцам пакутвалі, яны дачыняліся з суседзямі са сваімі, дзяліліся з імі сваімі болямі, гісторыямі сваіх сем'яў, акумуліравалі яшчэ большы негатыў, яшчэ большую скруху. І ў пэўны момант, калі ім прадаставіцца шанец, я ўпэўнены, што
гэта будзе, ну, яны будуць старацца імгненна, хутка і якасна пазбавіцца ад усяго накопленага негатыўнага і сказаць, што гэта ненармальна, это неправда, таму што гэта вельмі нармальна і вельмі па-чалавечы. Яшчэ адзін момант мяне ад пачатку ўражвалі, і я задаваўся з пытаннем, навошта гэта робіцца, а зараз працягваю і ўсё больш і больш неразумення, вось гэтыя прызнанні на камеру. Асабліва зараз, калі мы глядзім з нейкіх аўтазакаў, збітыя людзі, відавочна збітыя, а можа быць нават яшчэ, калі верыць фота там ці стоп-кадрам, што яшчэ і пад дулам пісталета там нейкія ухвальныя там ці яшчэ раскайныя прызнанні запісваюць. Навошта гэта робіцца? Ну, па-першае, тыя, хто выконваюць загад, это такія звар'яцелыя матылькі, я бы сказал, таму што ў іх яны як бы з аднаго боку звар'яцелыя, але з іншага боку яны матылькі. То бок, акрамя вар'яцтва, у іх павінна была бы быць чалавечая адна якасць, улічваць, памятаць папярэднія свае крокі і пралічваць наступныя. Вось матылёк, як бы у яго памяць вельмі кароткатэрміновая, ён пералетаючы там з кветачкі на кветачку ўжо забывае пра папярэднюю і натуральна не надта плануе пералёт на наступную. Яны жывуць адным днём, як бы, і іх мы як бы пакінем у спакоі. А далей ёсць нейкая іерархія вось гэтага гвалту, які распаўсюджваецца сверху ўніз. І я падазраю, што там праблема заключаецца проста ў тым, што нават калі, ну, па-першае, любая дастаткова садысцкая мера, якую ты прапануеш, а там людзей сильно разумных, гуманных, рефлексуючых, по-моему, як бы там іх няма, дык вось любая дастаткова садысцкая мера, якая будзе табой прапанавана, як магчымы варыянт дзеянняў наверх, на самым версе ніколі не сустрэне, хутчэй за ўсё, адмовы жорсткай. Таму што там на самым версе сядзіць чалавек, пра якога мы, ў прынцыпе, ўсё зразумелі за апошнія месяцы канчаткова, нават тых, хто сумняваўся, цяпер не сумнеецца. Ну вось. І пасля таго, як гэтая мера прымаецца, типа, а давай мы іх прымусім каяцца. А калі ты садыст, на свет паглядзіш па-садысцку, людзей успрымаеш як, не ведаю, спосаб існавання, жыццё як спосаб існавання белковых целец, людзей успрымаеш як мяса, то такая прапанова на тваім вось гэтым убогім узроўні асэнсавання таго, што такое чалавек, падаецца слушнай. Потому што калі ты кончены, то чым больш конченая прапанова, тым, ну, як бы, тым больш яна табе падаецца, ну, эфектыўнай. Потому што калі чалавек мяса, то давай мы з ім сапраўды будзем абыходзіцца як з мясам. І адпаведна пасля ты спускаеш сваю дырэктыву ўніз, і нават калі на нейкім этапе сустрэнецца чалавек, які слушна палічыць, што наўрад ці гэта будзе эфектыўны спосаб, то ён не скажа, што давайте-ка мы не будем так себе паводзіць, таму што гэта неэфектыўна. Бо пачуюць не ягоныя словы пра тое, што гэта неэфектыўна, а пачуюць зусім іншыя, пачуюць спачуванне. То бок пачуюць ягоную, ну, скажем так, нелаяльнасць. І, груба кажучы, калі ў гэтай іерархічнай сістэме з'яўляецца нейкае зерне садызму, якую можна транзітам адправіць там па вертыкалі ўніз, то не ўзнікае ніколі таго калена, на якім вось гэтыя гранула садызма будзе захрасаць. Вось і ўсё. Таму, паколькі там шмат садыстаў, яны будуць придумваць свае новыя садысцкія гіпотэзы і будуць атрымліваць ухваленне гэтых садысцкіх гіпотэзаў. Пакуль да самай галоўнай галавы хворай не дойдзе, што гэта не працуе, можа быць, у момант прасвятлення, страх, я не ведаю чаго-небудзь. Калі да яго дойдзе, што ён сабе не дапамагае, тады гэта імгненна адменіцца. І будзе, дарэчы, спытана з усіх, хто прапаноўваў дэманстратыўна.
Ну, тым не менш, ну, ўсё ж таки мне падавалася, можа быць, я памыляюся, але нават паслухаўшы зараз твоё тлумачэнне, мне здзіўляе такі момант. Ну, я разумею, што можна, да, пайсці на такія прымяненне садызму или такія вось спробы застрашыць людзей, калі ты перакананы, што гэта паглядзяць мільёны і што яны застрашацца. Але колькі яны паглядзяць, дзе яны гэта пакажуць? У тэлеграм-канале там сваім? Да, слухай, на гэта ёсць яшчэ адзін хорошы адказ. Уяві сабе, мы сидзім з табой, два лямпавыя садысты. Ты да я. Слухай, давай так. Мы... ты бачыў людзей скотскіх схільнасцяў. Давай напялім на сабе іх скуркі і прыкінем, што вось мы з табой сидзім, два садысты. І мы вельмі, такія тупенькія пры гэтым два садысты. Мы неразумныя, мы ніколі ні ў чым не сумняемся. І вось мы з табой сидзім, і ты кажаш, што нам рабіць з вось гэтай незразумелай сітуацыі, дзе там вось гэтыя сотні тысяч людзей ползаюць па горадзе. Ты даеш, а мы з табой прымаем рашэнне, і ты мне даеш просты адказ. Трэба іх біць. А мы іх з табой, не забывай, і ненавідзім. То бок размаўляць мы з імі нават і не хацім. Вось, трэба іх біць. А я ў цябе пытаю, а які сэнс іх біць, калі, а хто это ўбачыць? А ты мне кажаш, слухай, так яны самі ўсё пакажуць. Стасік, яны самі па сваіх тэлеграм-каналах ўсё пакажуць. Тэлеграм-каналы, они ж там всіх зыряць, тэлеграм-каналы. І ты што, думаеш, што ты в гэты час мне скажаш, слухай, Стас, я табе скажу, допустим, Дзіма, ты разумееш, што яны тэлеграм-каналы, конечно, глядзяць, але вось канкрэтна такія ролікі людзі не глядзяць, таму што яны і так спачуваюць збітым і прыблізна разумеюць, што там ёсць. І каб лішні раз не траўміравацца, яны прагартаюць, у думках паштуюць промні святла і флюіды дабрыні вось гэтаму пакалечанаму чалавеку і будуць далей займацца сваімі справамі. Ты мне так не адкажаш, таму што інакш ты ўжо не тупарылы садыст, разумееш? Ці я табе так не адкажу, інакш я ўжо не тупарылы садыст. Я ўжо чалавек, які рэфлексуе. Я ўжо чалавек з нейкімі гуманітарнымі нейкімі схільнасцямі гуманістычнымі і з схільнасцю да назірання і аналізу. Гэта не пра тупых садыстаў, разумееш? Вось на гэтым моманце, а хто это паглядзіць, пытання такога ўжо не будзе, адказу такога не будзе. Таму што яны не корпуюцца ў псіхалогіі людзей. І адзін з іх нічога прыгажэйшага за клюшку в сваім жыцці не бачыў. Для яго, ўсё. Ён прадмет успрымае утылітарна. Працуе, не працуе, выкарыстоўваецца, не выкарыстоўваецца. У іх нават эстэтыкі няма ніякай. Ты паглядзеў, якой кашулі там Александр Григорьевич наш ползае. Господи. І он же, в принципе, это такі добра адбелены мешок бульбы з двумя проразямі для рук. Что такое Спанч Боб просто нейкі. І он же, ему же в галаву не закрадваецца, што ён нават выглядае реально як графюрер, калі маляваць карцінку, эталонная графюрер, то вось, калі ласка, намалявана. З чаго бы чалавеку задумывацца над тым, як гэта будзе ўспрынята, калі яму самому дастаткова прапановы біць людзей для того, каб быць упэўненымі, што гэта ўплывае. Далей же думка там не ідзе. С аднаго боку, канешне, слушная заўвага, з другого боку даволі страшная, таму што чакаць тады атрымліваецца далей у такой сітуацыі, калі такія падыходы? Гэта там Ванга ж давала 300 прадказанняў на дзень прыблізна там, да? Не, тут псіхалогія чыста, тут не прадказанне. Слухай, скажи, за дзень да таго, як ты пачуў масандрачкіны спевы, ты падазряваў, што штосьці такое ты можаш пачуць? Я не. Я просто не першы раз про это кажу. Можна нафантазіраваць што заўгодна, але рэальнасць заўсёды будзе, як казаў адзін чалавек, гораздо более другая. Мы
9 там раніцай яшчэ не ведалі, што будзе 10 мы ніколі не ведалі, што там дзяўчынкі нейкія выйдуць там на камароўскі рынок, пасля мы не думалі, што збярэцца першая стэла, другая стэла, што мы будзем праспекты перакрываць, пасля мы ніколі не думалі, што все не закончыцца, а пяройдзе ў двары вось гэтым такім элегантным чынам. Мы не ведаем. Мы не ведалі, што будуць гэтыя злівы. Мы не ведалі, што на баку там карнікаў будуць ездзіць там і будзе ездзіць прэс-сакратар там. Гэта же гэта немагчыма было ўявіць. Так з чаго б нам сумнявацца ў тым, што заўтрашні, паслязаўтрашні, пасляпаслязаўтрашні дзень не павернецца да нас адной са сваіх мільярдаў граняў і там блісне промнік надзеі яшчэ адзін для нас. Я просто сыходжу з таго, што паколькі з аднаго боку яны людзі спецыяльна аднолькавыя, прынцыпова іерархічныя, то бок не схільныя да глыбокага аналізу, людзі, якія прапануюць свайму шэфу толькі тое, што ён хоча пачуць. Нейкую чарговую садысцкую прапанову, як кагось там аддубасіць там, типа, і гэтак далей. Вот з чаго б ім перамагчы сотні тысяч, мільёны людзей, якія спецыяльна розныя, якія не цэнтралізаваныя, якія думаюць мільёнамі галоў, і кожная галава заўтра можа прапанаваць што-небудзь цікавае такое. Як магчыма ім сваімі кароткімі ручкамі, ім магчыма забіць кагосьці. Неясна, яны же хочуць не проста забіць, яны же хочуць вярнуць любоў. Яны хочуць вярнуць усё як раней. І мне не ясна, якім чынам гэта в прынцыпе можа атрымацца, як можа з'явіцца іх перамога. З чаго яна павінна взяцца? Памятаеш, якой-то казцы? Зараз я загадаю, каб тебе плётак табе далі, і ты мяне хуценька полюбіш. Да. Мне абсалютна відавочна, што гэта немагчыма. Іншае пытанне, што да, прыходзіцца кожны дзень перажываць нейкую сваю там внутреннюю дэпрэсуху, там падбадзёрваць іншых там і гэтак далей, мірыцца з чарговай порцыі там гвалту, несправядлівасці і гэтак далей, але гэты гвалт і несправядлівасць цяпер адбываецца не ў рамках групы людзей, якія несправядліва прызнаныя адказныя за несправядлівасць, да? Не нейкіх там змагароў там і гэтак далей, якіх можна выставіць там на пасмешышча нейкае там і гэтак далей. Не, гэта цяпер адбываецца ўнутры новай нацыі, якой натуральна шмат яшчэ трэба якіх этапаў прайсці і шмат пра што з сабой пагаварыць у будучыні, але натуральна адбываецца агульнанацыянальная павестка. Колькі там па статыстыцы, я бачыў статыстыку, прыблізна 87% беларусаў уцягнута у павестку пратэстаў. Невядома з якога боку, канешне, але уцягнута ў павестку пратэстаў. Гэта больш, чым на 2%, чым армянская рэвалюцыя. Апошняя, пашынянаўская. Вось. Давай-ка параўнаем, наколькі згуртаванай кансалідаванай армянская нацыя, наколькі, як лічылася, нейкая разбалансаваная і неаформленая беларуская. І тым не меней. Гэта значыць, што ёсць нацыянальны дыскурс, ёсць нацыянальная дыскусія, і гэта круто. Гэта тое, пра што вы не маглі нават што паверыць, як пра верагоднае, калі з Максімом пачыналі выпуск сваіх перадач, вядома. Вас бы зараз першыя выпускі бы значна адрозніваліся бы, я думаю, да, фармальна і ад тых, з якімі вы дэбютировали, правда, я думаю. Да.
Сапраўды быў нават момант, калі мы думалі, што можа быць прыйшоў час сварачваць наш праект, бо что тут у гэтым балоце нічога не набаламуціш са сваімі ідэямі. Тым не менш, да, сапраўды паказваюць гэтыя падзеі, што беларуская нацыя яшчэ здольная здзівіць самую сябе. Да. Найперш. Дзякуй вялікі. Стась Карпаў, адзін з галоўных герояў першай часткі нашай кнігі пра нацыянальную ідэю, той, якая была падрыхтоўчай да ўсяго таго, што мы зараз назіраем. Стась Карпаў, Зміцер Лукашук, сумеснай праграме Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце, глядзіце нас і не губляйце надзеі.